Каб выразіць сваю грамадзянскую пазіцыю, напярэдадні людзі выйшлі і ў Гомелі. За мір, бяспеку і спакой у краіне выступілі ўдзельнікі аўтапрабегу «За Беларусь». Стартавала аўтакалона з плошчы Паўстання. З нацыянальнымі сцягамі аўтаматары праехалі па цэнтральных вуліцах горада – Савецкай, Багдана Хмельніцкага, Яфрэмава, праспектах Леніна, Перамогі. Моцная краіна упэўненасць у будучым – тое, за што выступілі ўдзельнікі. Мы живем в спокойном городе, в спокойной стране, у нас мало преступности, у нас нету квартирных краж, мы оставляем автомобили во дворе, не волнуюсь, что его угонят. Мы все поголовно сидим на диетах, боремся с лишним весом. В принципе, я считаю, что идти на какой-то риск ради чего-то, неизвестно ради чего, нету смысла.